Кніга Йова, раздзел 15. У адказ сказаў Эліфаз Тэманіт: «Ці ж будзе мудры адказваць на словы пустыя, і ці напоўніць жывот свой гарачым ветрам? Ці будзе спрачацца словамі пустымі і словамі, якія нічым не дапамогуць? Ты адкідаеш страх Божы і перашкаджаеш у малітве да Бога. Твая сапсаванасць вучыць твае вусны, і ты карыстаешся мовай хітруноў. Асуджаюць цябе вусны твае, але не я, і язык твой сведчыць супраць цябе. Ці ты першы чалавек, які нарадзіўся, і ці ты створаны раней за ўзгоркі? Ці ты раіўся з Богам і ўзяў сабе мудрасць? Ці ты нешта ведаеш, чаго мы не ведаем? Або нешта разумееш, чаго мы не разумеем? Паміж нас ёсць і старыя, і сівыя, шмат старэйшыя, чым твой бацька. Ці табе мала Божых суцяшэнняў і лагоднага слова, учыненага з табою? Чаму так уздымаецца сэрца тваё? Ты чаму так устрывожаны вочы твае? Што ты кіруеш супраць Бога дух твой і прамаўляеш з вуснаў тваіх такія словы? Што ёсць чалавек, каб быў ён беззаганным, і каб аказаўся справядлівым, народжаны ад жанчыны? Вось, святым сваім не давярае, і нябёсы нечыстыя перад абліччам яго. Тым больш сапсаваны і брыдкі чалавек, які як ваду п'е несправядлівасць. Я пакажу табе, паслухай мяне. Што бачыў, раскажу табе. Пра што мудрыя сведчаць, і чаго не ўтаілі ад іх бацькі іх. Ім толькі была дадзена зямля, і паміж іх не праходзіў чужынец. Бязбожнік мучаецца праз усе дні свае, і няпэўны лік гадоў для гвалтаўніка. Шум страху заўсёды ў вушах яго, быццам нават калі супакой, на яго нападае нішчыцель. Ён не верыць, што можа вярнуцца назад з цемры, бо яму наканаваны меч. Калі намагаецца ён прасіць хлеба, дык дзе ж? Ён ведае, што ў руцэ яго прыгатаваны дзень цемры. Будзе баяцца ён бяды і нястачы. Яны паваляць яго, як цара, які рыхтуецца да бітвы. Бо ён выцягнуў руку сваю супраць Бога і ўздужаўся супраць усімагутнага. Ён рынуўся на яго з выцягнутай шыяй, узброены магутным шчытом. Тлустасць пакрыла аблічча яго, а з бакоў яго сала звісае. Ён пасяліўся ў гарадах апусцелых і ў дамах пустых, што ў курганы ператварыліся. Ён не будзе багаты, і не захаваецца маёмасць яго, і на зямлі ён не пусціць кораня свайго. Не выйдзе ён з цемры, спёка спаліць парасткі яго, і вецер знясе кветень яго. Хай не верыць марнасці уведзены ў аблуду, бо марнасць будзе яго ўзнагародай. Дні яго адымуцца перш, чым споўняцца, і парастак яго не зазелянее. Сапсаваная будзе, як вінаграднік у першай квецені, гронка яго, ці як аліўка, што страсае кветкі свае. Бо сям'я бязбожніка няплодная, і агонь паглыне палаткі тых, якія ахвотна хабар прымаюць. Бо ён пачаў пакуту і нарадзіў несправядлівасць, і нутро яго хітрасці рыхтуе.